Трэба асабліва дакладна адзначыць, што ў выпадку з арэшнікам Расія афіцыйна зноў заявіла, што менавіта яна будзе кіраваць гэтым арэшнікам, калі ён будзе размешчаны на тэрыторыі Беларусі. І колькі б Лукашенко не гаварыў пра тое, што гэта наша ядзерная зброя, пра тое, што ён там мае нейкі чемаданчык, ён мае які заўгодны чемаданчик можа насіць там з сабойкі ці што яму там падабаецца, но ніякай ядзернай кнопкі в этом чемаданчику няма. Ядерная кнопка есть у России. Все гэта разумеюць, і все разумеюць, што гэтыя заявы Лукашэнкі чыста для унутранай публікі. Любыя адмыслоўцы і палітыкі разумеюць, што ніякая ядерная зброя не можа прымяняцца толькі без рашэння России в Беларусі. Тое ж самае будзе з арэшнікам. Так что тут нельга сказать, что Лукашенко камусьці пагражае, ён хутчэй за ўсё абараняецца, ён себе абараняе. Вось у нас зброя, вось у нас арэшнік, не лезьце на нас, а то мы можем прымяніць, хаця все разумеюць, што гэта не яго зброя, гэта не ягоны арэшнік. І в выпадку, скажем, як той же Сірыі, калі там расійскія базы нічым не дапамаглі Асаду, так і в выпадку чаго все гэтыя просто при палітычным нежаданні Москвы все гэтыя кампаненты ядерныя там ці просто любой іншай зброі, яны не будуць введзеныя, калі Москва гэтага не захоча.